Прыхаваныя каштоўнасці, беларускія іконы са сховішчаў. Перад намі вельмі цікавы твор. Я думаю, што мала хто ўвогуле бачыў такого кшталту абразы. Мы з вамі сапраўды бачым такую сапраўдную жанравую сцэну, і гэта больш падобна да нейкай карціны наіўнага мастака, чым да абраза. Тут у нас прадстаўлена не проста Божая Маці Жыровіцкая, гэта не проста спіс цудадзейнага абраза, а гэта, можна сказаць, своеасаблівая ілюстрацыя да легенды пра яе з'яўленне. Паводле падання, абраз Божай Маці Жыровіцкай, той, які менавіта і зараз, дзякуй Богу, захаваўся, нягледзячы на вельмі складаны гістарычны лёс увогуле нашай краіны. Гэты абраз цудадзейны захоўваецца ў Жыровіцкім манастыры, у галоўным Успенскім саборы. З даўніх часоў шануецца як важная такая святыня на Беларусі. Першапачаткова ён знаходзіўся ў праваслаўным храме. Пазней гэты храм стаў уніяцкім у той час, калі ўжо існавала гэтая канфесія, а пазней зноў цалкам не проста храм, канешне, манастыр быў вернуты ў праваслаўе, і там знаходзіцца гэтая святыня, цудадзейны абраз Божай Маці Жыровіцкай. Ён невялічкі, мініяцюрны, на камені, выбіты, рэльефны. І з яго з даўніх часоў таксама выконваліся спісы. Яны таксама захоўваюцца і ў шматлікіх храмах Беларусі розных канфесій, бо гэты абраз шанаваўся у розных храмах, і ён, безумоўна, шанаваўся і праваслаўнымі, першапачаткова, бо гэта праваслаўная святыня ад моманту з'яўлення. І пазней, канешне, шанаваўся і грэка-каталікамі, але ёсць прыклады і таго, што і ў каталіцкіх касцёлах знаходзяцца спісы непасрэдна гэтага абраза. У прыватнасці ў Слоніме, напрыклад. Зразумела, Слонім ад Жыровічаў зусім недалёка, і там касцёлаў шмат, і вось у касцёле там ёсць спіс. Але вельмі мала абразоў, якія, як гэты, што ў мяне ў руках, распавядаюць пра то, як цудадзейны абраз гэты з'явіўся. А паводле падання ён з'явіўся на дрэве і быў знойдзены там пастушкамі, якія пасвілі недалёка свойскіх жывёл. Яны ўбачылі зянне на гэтым дрэве і знайшлі гэты невялічкі мініяцюрны абразок. І вось менавіта гэты эпізод пакладзены ў аснову дадзенага твора, які перад вамі. Гэта помнік са збораў Нацыянальнага гістарычнага музея Рэспублікі Беларусь. На жаль, невядома, адкуль гэты абраз паходзіць. Вось, на жаль, няма пра яго ніякай інфармацыі. Датавацца, канешне, тут у дадзеным выпадку бясспрэчна, можа, 19 стагоддзем. На першым плане ў нас бачна, гэта відавочна, мастак тут пастараўся перадаць гэтых пастушкоў, якія знайшлі абраз. Звярніце, калі ласка, увагу, за дрэва хаваюцца. Гэта, напэўна, мастак стараўся намаляваць каровак. Тут такая мілая, дзіўная, свойская жывёла. Штосьці такое сярэдняе, напэўна, паміж кароўкай і козачкай атрымалася ў мастака. Як умеў, так і маляваў. Гэта трэба падкрэсліць, што бачна, канешне, што па сутнасці твор наіўнага мастацтва, інсітнае мастацтва, выкарыстоўваецца яшчэ такі тэрмін, наіўнае мастацтва. Это маглі быць па сутнасці мастакі і з даволі добрай, канешне, мастацкай падрыхтоўкай, але гэта светапоглядная сістэма, скажам, такая. У дадзеным выпадку тут зразумела, што ўсё ж такі мастак не настолькі там прафесійна гэтым валодаў, і тут вось гэты наіўны падыход, ён проста абумоўлены і ў цэлым яго падрыхтоўкай мастацкай, ягонымі здольнасцямі, і, безумоўна, скажем, ягоным стаўленнем да жыцця і адлюстраваннем гэтага ўсяго. На заднім плане прысутнічае таксама група людзей. Тут, хутчэй, ўсё ж такі мастак ужо імкнуўся падкрэсліць, і, дарэчы, жэсты персанажаў на першым плане пастушкоў, вось той, што далоні, так яўна складзены ў такім вось малельным жэсце. Імкнуўся мастак перадаць не толькі сам вось гэты эпізод, калі адшукалі пастушкі, а іх такое трапяткое стаўленне да гэтай з'явы, да гэтага цуда, які перад імі адбыўся, то што ў зянні на дрэве яны пабачылі вось гэтую выяву. На заднім плане знаходзіцца храм. Храма ў той час у Жыровічах не было, якраз такі нагодай для яго заснавання, і стала вось гэта цудадзейнае такое з'яўленне. Тым не менш, зноў-такі тут ужо як намёк на далейшую гісторыю, якая ў гэтых мясцінах адбывалася, непасрэдна дзякуючы таму, што калісьці тут быў знойдзены вось гэты абраз. Той храм, які можна зараз убачыць у Жыровічах, ён адрозніваецца ў цэлым ад таго, што намалявана тут, зноў-такі тут мастак
Хаця, да рэчы, яўна за аснову пэўныя элементы і былі ўзяты. Тут складана, канешне, прасачыць, з якога ён там ракурса маляваў. Вось, але тут такое адчуванне, што на першым плане як быццам бы будынкі непасрэдна кляштара прысутнічаюць, манастыра, над імі ўжо ўзвышаюцца купалы храма. Таму ён тут нават не проста царкву прамаляваў непасрэдна, а вось ужо манастырскі комплекс у цэлым. Ну, гэта калі разважаць. Мы ж не ведаем дакладна, што хацеў перадаць мастак, проста можна ўжо аналізаваць тое, што ў яго атрымалася. Такога сюжэту непасрэдна, я ведаю толькі гэты абраз, менавіта які распавядае нам пра з'яўленне Божай Маці Жыровіцкай. Можа быць, дзесьці яны яшчэ ёсць, можа быць, штосьці знойдзецца, і гэта будзе цудоўна, калі наша перадача гэтаму пасадзейнічае, можа быць, будзе зваротная сувязь, і людзі пачнуць паведамляць, што вось, я ведаю, у такім касцёле ці ў такой царкве ёсць там нешта падобнае. Але ў музеі старажытнай беларускай культуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі захоўваецца іншы абраз з вельмі падобнай кампазіцыяй і з вельмі падобным пасылам, я бы сказала. Там распавядаецца пра з'яўленне Божай Маці Ляснянскай. Адбывалася там, па сутнасці, аналагічная гісторыя. Лясна — гэта паселішча на тэрыторыі Польшы, но недалёка ад Беларусі, гэта памежжа, і там ёсць вось гэты цудадзейны абраз Ляснянскай Божай Маці. Вось. І таксама калісьці ён з'явіўся такім вось цудоўным чынам на дрэве, таксама ён быў знойдзены пастушкамі. І вось існуе абраз, у тым выпадку ён ужо падпісаны, там ёсць дата, 1852 год, фактычна той жа перыяд, калі і гэты абраз напісаны. Ну і там вельмі падобны матыў, вельмі падобныя па сутнасці, у нейкім сэнсе кампазіцыі, каларыт, бо таксама прыроднае асяроддзе, блакітнае неба, зялёнае дрэва ў цэнтры, і на ім, праўда, ўжо прадстаўлены ўжо твор іншай іканаграфіі, бо Божая Маці Ляснянская адрозніваецца, безумоўна, ад абраза Божай Маці Жыровіцкай.